365 дзён. Год мінуў з моманту паўнавартаснага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Мэта Кіеў за 3 дні не была ажыццёўлена, за 365 дзён таксама. Наогул, Расія пацярпела паразу ў дасягненні ўсіх сваіх мэтаў, якія яна публічна дэкляравала. Нават галоўная дэмілітарызацыя, абароназдольнасць Украіны толькі ўзрасла, дэнацыфікацыя, нацыянальная свядомасць прачнулася не толькі сярод шматлікіх украінцаў, але і сярод іншых народаў, якія пацярпелі ад расійскай імперскасці. Супрацьстаянне нейкаму калектыўнаму захаду, дык калектыўны захад пабачыў, адкуль сыходзіць сапраўдная небяспека ў нашым рэгіёне. Сапраўды, да пачатку гэтага ўварвання мне складана было ўявіць, што ў Еўропе ў 21 стагоддзі можа адбывацца такое барбарства. Але расійскі свет здзіўляе без перапынку. Я не ведаю, ці можна было б падабраць больш яскравыя прыклады фэйлаў Расіі, чым прыклады, якія мы назіралі падчас гэтай вайны і будзем назіраць яшчэ пэўны час. Але калі ты ведаеш, што прынёс з сабой гэты самы расійскі свет ва ўкраіну, становіцца не так смешна назіраць за гэтымі прыкладамі. І ты разумееш, што як бы смешна не выглядала гэтае шапіто ў твары расійскага кіраўніцтва, калі шапіто стаіць на костках, рэштках ды крыві, якім бы смешным яно не падавалася, але глядзець на яго ўсё адно жахліва. Прабачце, я зараз трошкі хварэю, а ўжо другі тыдзень ковід. Дарэчы, дазнаўся я пра тое, што ў мяне ковід дзякуючы тэсту, які быў са мной яшчэ з часоў вандровак па ўкраіне. Гэта цікава, што ён быў выкарыстан толькі цяпер. Але вось я таму нядзелю ўжо не галіўся, бо монтажаваў відэа апошнія, якія выхадзілі на гэтым канале ды на цалкам беларускамоўным канале. Зараз адчуваю сябе таксама даволі блага, але вось, улічваючы, што летась 24 лютага 2022 году распачалося, на маю думку, ўсё адно даволі важна стварыць гэта відэа, каб памятаць, у які час мы існуем, у якой рэчаіснасці, каб не трапляць у нейкі манемірок, дзе гэтага нічога не адбываецца. Дарэчы, улічваючы тое, што гэта цалкам размоўнае відэа, а для яго няма ніякага сцэнару, і таму субтытраў таксама не будзе, бо нават звяртацца да людзей, якія мне там дапамагаюць з субтытрамі, мне няёмка, бо калі гэта відэа размоўнае, яно не настолькі важнае. Таму яны будуць у такім абмежаваным фармаце, вось дагэтуль, проста каб памятаць, што ўжо мінуў год і што распачалося летась. І з моманту 24 лютага 2022 году ўжо нічога не будзе як раней. А далей я прапаную паразважаць не пра вайсковыя злачынствы непасрэдна, не пра фэйлы Расіі, таму што, на маю думку, такіх матэрыялаў і так багата, а пра тыя сацыяльна-навуковыя з'явы, якія яшчэ шмат дзесяцігоддзяў, мабыць, і стагоддзя, будуць вывучаць пасля таго, як гэта вайна скончыцца. Пасля таго, як Украіна аднавіць свае межы 1991 году. Так бы мовіць, спадчына гэтай вайны. Вядома, што ў кожнай вайны ёсць свая спадчына, але ёсць розніца ў такім асабістым успрыманні менавіта гэтай вайны, бо, па-першае, яна адбываецца ў нашым рэгіёне. Па-другое, зараз мы жывем у 21 стагоддзі, інфармацыйны час, калі зашмат задакументаваных крыніцаў, зашмат задакументаваных вайсковых злачынстваў, час, калі мы нават у жывым эфіры можам назіраць вось гэтыя падзеі, якія адбываюцца ва ўкраіне. Нават пасля Другой сусветнай і дагэтуль навукоўцы ў самых розных галінах навук
даследуюць другую сусветную па тым дакументаваным крыніцам, якія засталіся па ўспамінам тых, хто ацалеў. І дагэтуль досвед другой сусветнай з'яўляецца даволі важным, даволі важкім у даследаваннях сацыяльнай навукі. Таму і гэта вайна пакіне пасля сябе даволі вялікую спадчыну, з якой будзе трэба працаваць. І відавочна, што на нашым рэгіёну гэта вайна пакіне вельмі моцны адбітак. На мой погляд, першае, што кідаецца ў вочы ў спадчыне гэтай вайны, гэта тое, што расійскі свет асабіста адчыніў гэту скрыню Пандоры, якая, ці не загубіць яго, але вельмі ускладніць ягонае існаванне. З гэтай скрыні Пандоры вырваліся пытанні, якія Расія ўвесь час неяк абыходзіла і праз сваю прапаганду нават намагалася зрабіць такі выгляд, уяўлення, што быццам бы гэтых пытанняў наогул не існавала. Раней на Расіі дыскусія пра каланіялізм ці імперыялізм расійскай імперыі, імперыі савецкай, яна была даволі абмежаваная, і гэтыя пытанні абмяркоўвались толькі ў невялікіх колах прафесійных гісторыкаў. На захадзе пытанні пра імперыялізм Расіі, калі ўздымаліся, то вельмі абмежавана. Там не было ўспрымання Расіі як такога імперыялістычнага каланіяльнага захопніка, які ладзіць проста безліч злачынстваў у дачыненні да іншых народаў і краін. Просто таму, што, па-першае, гэта неймаверная расійская прапаганда, якая ўвесь час намагалася прэзентаваць Савецкі Саюз як добраахвотнае аб'яднанне, такое прымусова добраахвотнае. Таму нават у крыніцах, прысвечаных досведу другой сусветнай, украінцы, беларусы, нават палякі, уявіце сябе, напрыканцы вайны нават палякі згадваюцца як прыналежныя да Расіі. І гэта вельмі дзівіць і нават трошкі абражае. І мне падаецца, што з пачаткам гэтага ўварвання, з тым, як увесь свет пабачыў, што нясе з сабой гэты рускі свет, яны пачалі больш асэнсоўваць і нават цікавіцца пачварнай гісторыяй Расіі. Эпоха, у якой мы жывем, заўсёды разглядалася як посткаланіяльная. То бок былыя метраполіі быццам бы неяк атрафлексавалі сваю спадчыну, свой досвед у мінулым, найбольш агрэсіўныя краіны пазбавіліся нейкіх рэваншысцкіх настрояў, ці гэтыя настроі вельмі абмежаваныя і гэтак далей. Але такі погляд, ён цалкам выключае проста нашу частку рэгіёна, дзе ў нас не тое, што посткаланіяльная рэчаіснасць, мы нават ад каланіяльнай спадчыны не здольны пазбавіцца. Для расійскага свету кожнае абмеркаванне праблемаў імперскасці, каланіялізму самой Расіі, яно заўсёды выглядае такім небяспечным, што лепш гэта не чапаць. Таму з такой адчыненай скрыняй Пандоры, відавочна, што расійскаму свету існаваць будзе ўжо трошкі так цяжэй. І гэта добрая нагода для заходніх навукоўцаў, каб даследаваць гэтую з'яву. Таму і шмат расейцаў зараз вельмі занепакоены і хвалююцца наконт таго, што а як так? А гэта Вавілонская вежа? А чаму гэта расійскай стала менш? Незразумела. А што ж гэта такое адбылося, што людзі пачалі адмаўляцца ад расійскай? То бок гэта такія палітычныя рэакцыі, якія проста намагаюцца павярнуць як было. І нічога новага ў гэтым няма, але проста цікава, што большасць расейцаў не здольны уцяміць, а дзе ў іх светапоглядах імперыялізм. І гэта неймаверна яскрава адлюстроўвае тое, што людзі, якія згаданы пэўнымі сістэмамі прыгнёту, часцяком не здольны нават усведаміць, а дзе ж гэты самы прыгнёт у іх поглядах ён захаваўся і як на іх паўплывала такая імперская сацыялізацыя. Шмат хто памятае, што падчас гэтай вайны з моманту паўнавартаснага ўварвання мы яскрава назіралі такую разнастайнасць этнічных групаў Расіі, якія трапляюць на гэтую вайну. І звычайна вялікую частку акупантаў складаюць жыхары
вось гэтых самых дэпрэсіўных рэгіёнаў, што, дарэчы, звязана і з надзвычайным рабаваннем і іншымі з'явамі, якія мы назіралі. Цікава таксама было заўважыць, як Расія адбівала вось гэтую прывабнасць магчымасці ўдзельнічаць у злачыннай вайне праз рэкляму, у якой заўсёды паказвалі там людзей у вельмі благім сацыяльным становішчы, і вось быццам бы праз вайсковую сістэму яны дасягнуць нейкай там велічы ці грошай ці іншых матэрыяльных каштоўнасцяў. І гэта таксама шмат пра што распавядае вось у гэтым уладкаванні Расіі. В надежде ехать в город, продать что-то из домашнего, чтобы денег немного заработать. Ну, думаешь, тебе уже не ждать. Здорово. Да ну брось ты. Откуда тачка? Я на халяў беру. І ў гэтым кантэксту падаюцца даволі цікавымі прыклады, на першы погляд, такой зусім звар'яцелай расійскай прапаганды, кшталту біялагічнай зброі, там, я не ведаю, кібергусі ці каго яны там згадвалі, ці, напрыклад, убер-гнусу, які высмакчыць усе ў крыў, але толькі вось выбіральна ў расейцаў. На першы погляд зусім незразумела, на каго накіравана такая прапаганда, ды і хто наогул будзе ўспрымаць яе неяк сур'ёзна. Але калі ты крышачку паразважаеш, ці, напрыклад, пазнаёмішся з перахопамі СБУ, дзе вось акупанты там з сваякамі нешта абмяркоўваюць, то ты разумееш, што на гэтыя сацыяльныя групы такая прапаганда будзе працаваць даволі добра, бо яны літаральна будуюць свет у сваёй галаве праз нейкія нават анімістычныя погляды. Ну, то бок, напрыклад, яны згадваюць: вось памятаеш, як летась у нас шмат жывёлы загінула. Дык гэта вось гэтыя украінцы і біялагічная зброя. І гэта абмяркоўваецца сур'ёзна. Таму нічога дзіўнага, што нейкае там асветніцтва на Расіі, яно пацярпела паразу. Бо калі ты дзесяцігоддзя робіш захады кшталту зладзіць лекцыю пра тое, што гамеапатыя не працуе, і на гэтыя там лекцыі прыходзяць адны і тыя ж людзі, якія у большасці сваёй і так шчыра ўпэўнены, што гамеапатыя не працуе. Вядома ж, што ні да якага сапраўднага асветніцтва гэта ніякага дачынення не мае. Гэта літаральна такі клуб па інтарэсам, не зусім маленькі, але ўсё ж такі клуб. У той час, як людзі, якія намагаліся нешта растлумачыць там пра сістэмы прыгнёту, пра не ведаю, імперскую спадчыну, яны маргіналізаваліся ў расійскім грамадстве такім чынам, што нават сярод асветнікаў размовы там, напрыклад, пра фемінізм лічыліся чымсьці такім благім ці нават не патрабуючым увагі. Нягледзячы на тое, што адзін з галоўных пастулатаў таго самага фемінізму гэта абмеркаванне сістэмаў прыгнёту і таго, што гэтыя сістэмы працуюць усеагульна. На маю думку, калі б большасць грамадства ў Расіі неяк разважала на такія сацыяльныя тэмы, ці нейкая вось сацыялагічная света была б, то імперскасці мы б назіралі значна менш. Адзін з улюбленых прыкладаў незаўважнай імперскасці, калі расейцы бачаць, што відэа не па-расейскае, як гэта так, пачынаюць там пісаць каментары пра тое, што беларускі там толькі 10 мільёнаў валодае, гэта ж не пра што, нават у Маскве насельніцтва больш. І ты вось чытаеш гэта і разумееш, чалавеку ў першай часткі каментару напісаў пра тое, што ніякай імперскасці няма, а ў другой згадвае вось такія рэчы, і так, няма. Гэта сапраўды вельмі цікава, як на першы погляд даволі кемлівых людзей могуць спалучацца такія рэчы ў галаве, і яны нават не ўсведамляюць, у якой ступені імперская сацыялізацыя адбілась на іх. Але вось мы назіраем гэта, і гэта сапраўды вельмі цікавая з'ява. І не вельмі зразумела, што рабіць, каб Расія ўсё ж такі неяк адрэфлексавала свой гістарычны досвед і пазбавілася вось ад гэтай імперскасці ў сваёй сацыялізацыі. Відавочна, што з пункту гледжання краінаў, якія пацярпелі ад Расіі, было б цудоўна,
каб Расіі просто не існавала, таму што гэта літаральна самае небяспечнае, што можа быць у нашым рэгіёне. Такі вось сусед, велізарны імперыялістычны захопнік, які марыць пра сваю веліч у мінулым, жыве гэтым мінулым і пазбаўляе будучыні ўсіх сваіх суседзяў. І відавочна, што было б лепей, калі б гэтага суседа не было, але ён ёсць, і з гэтым будзе трэба штосьці рабіць. Улічваючы тое, як цягнецца гэта вайна, яна будзе цягнуцца яшчэ пэўны час, і хутчэй за ўсё мы не будзем назіраць, не ведаю, танкаў на Чырвонай плошчы, бо гэта ніколі не было ў мэтах там захаду ці Кіеву. Украіна просто жадае захавацца. Вядома, калі Украіна спыніць удзел у гэтай вайне, то Украіны не будзе, бо галоўная мэта Расіі гэта знішчыць краіну і украінскасць як з'яву. А калі Расія скончыць удзел у гэтай вайне, то яна просто дэакупуе акупаваныя тэрыторыі. Таму больш за 140 мільёнаў насельніцтва нікуды не сыдуць. Відавочна, улічваючы досвед Другой сусветнай і дэнацыфікацыю ў нацысцкай Нямецчыне, значная частка насельніцтва Расіі таксама не будзе паўнавартасна асэнсоўваць вось гэтыя свае злачынствы і вось гэтую імперскую частку свайго светапогляду, а ў лепшым выпадку гэта ўжо будуць рабіць наступныя пакаленні, нашчадкі. І, на маю думку, гэта тое, што мы хутчэй за ўсё будзем назіраць вось пры канцы гэтай вайны. Мне сапраўды складана ўявіць, што б такога адбылося, каб расейцы пачалі вось рэфлексаваць наконт сваёй імперскасці, бо жыхары Нямецчыны вось у тым ваенным пакаленні яны не рэфлексавалі у значнай сваёй часткі. Тым больш расейцы, дзе свядомасці яшчэ менш. Таму сапраўды на бягучы момант найлепшай стратэгіяй, мне падаецца, гэта дбанне пра свае інтарэсы. Ва ўкраіне гэта відавочна пасля вайны будзе проста абмежаванне ўплыву Расіі ва ўсіх сферах і галінах грамадства. Таксама гэта датычыцца і Беларусі, калі незалежнасць Беларусі будзе адноўлена. Але, ведаеце, усе гэтыя мои развагі, яны нічога не каштуюць, бо зараз сітуацыя змяняецца неймаверна хутка, і прадказваць штосьці, гэта проста немагчыма. Я памятаю, колькі там спецыялістаў, палітолягаў і гэтак далей перад 24 лютым летась казалі, што не, Расія не будзе ладзіць напад, ёй гэта не трэба. Кіраўніцтва разумее, што ў іх нічога не атрымаецца. Гэта палітычнае самагубства і гэтак далей. А пасля 24 лютага стала зразумела, што вось неяк складана ў сучасным свеце нешта прагназаваць. Дарэчы, гэта адлюстроўваецца і гадзіннікам суднага дню з бюлетэню навукоўцаў атамшчыкаў. Ведаеце, калі я некалькі гадоў таму рабіў відэа на конт таго, што наш свет, ён у небяспецы, і нешта тут дзівоснае адбываецца, і навукоўцы вось так папярэджваюць, што нам трэба штосьці рабіць у розных сферах, у тым ліку ў сацыяльнай. Некаторыя казалі, што гэта алярмізм, і наогул не трэба згадваць наш свет у бяспецы. І гэтыя левакі вось там з бюлетэню навукоўцаў атамшчыкаў, яны проста шалёныя, вось. Але калі мы зараз бліжэй за ўсё да 12 гадзін, неяк ужо не выглядае гэта такім алярмізмам. Прынамсі, падчас пачатку Другой сусветнай не існавала ядзернай зброі, а зараз яна ёсць. І ёсць вар'ят, здольны ёй скарыстацца. Я разумею, што мы існуем у час, калі і без ядзернай зброі і так багата небяспечных думак, але вось калі ты неяк згадваеш ядзерную зброю, то зусім сумна становіцца. Відавочна, што ў будучыні інстытуты, якія займаюцца пытаннямі міру, яны павінны будуць вельмі моцна быць перабудованы ці нават зруйнаваны, каб на іх месцы з'явілись
новае. Ну і відавочна, што пасля таго, як Украіна аднавіт сваю тэрыторыю ў межах 91-го году, як мага далей дыстанцуецца ад расійскага свету, перад ёй будуць пэўныя праблемы, якія таксама з'яўляюцца спадчынай вайны. У чымсьці гэтыя праблемы даволі тыповыя для кожнай краіны, якая сутыкнулася вось з вайной. Напрыклад, гэта міны, якія яшчэ дзесяцігоддзі так ці інакш забіваюць людзей. І відавочна, што размінаванне пасляваенных тэрыторый будзе займаць багата часу і выкарыстоўваць зашмат рэсурсаў. Відавочна, што вайна пакідае і вельмі моцны адбітак на псіхіцы людзей, якія з ёй сутыкнуліся, і гэта таксама тое, што грэхам адбіваецца яшчэ шмат пакаленняў. Я бачыў такую гісторыю, што дзяўчына распавядала, што раней яна не разумела сваю бабусю, якая там ніколі нічога не выкідала. Вось тое, да чаго дзяўчына ставілася як да смецця, для бабулі было вось скарбам. Тая дзяўчына пісала, што пасля перыяду расійскай акупацыі яна разумее, чаму ейная бабуля нічога не выкідала. І гэта тыповы прыклад, якіх багата. Але, на шчасце, зараз усё часцей ментальнае здароўе ўспрымаецца як надзвычайная каштоўнасць, таму нават і ахвярам, якія сутыкнуліся з гэтымі пачварнымі праявамі вайны, можа быць аказана дапамога у адрозненні ад досведу другой сусветнай. І добра, што ва ўкраіне ёсць багата спецыялістаў, якія, працуюць у гэтым накірунку такім псіхатэрапевтычным. І гэта таксама будзе даволі вялікай крыніцай вось розных навуковых даследаванняў. Мне падаецца даволі цікавым, што нават у такой пачварнай з'явы, як вайна, можа быць пэўны досвед, які дазволіць трошкі больш ведаць пра такую пачварную з'яву, каб у будучыні прадухіліць ейнае з'яўленне. Ці дапамагчы ахвярам іншых пачварных з'яў, якія існуюць у нашым свеце. На маю думку, калі вось памятаць пра гэта, то трошкі неяк прасцей ставіцца да тых антыгуманных пачварных захадаў, якія мы бачым у навінах штодзень. І такія вось развагі асабіста мне, не ведаю як іншым, але вось мне дапамагаюць не звар'яцець і не ізалявацца ў сваім манемірку, дзе ёсць толькі мой такі добры свет, і няма вайны, няма, не ведаю, смерцяў, няма іншых пачвар, якія мы назіраем штодзённа. Варта ведаць гэтыя пачварныя з'явы. Калі мы зачыняем вочы, каб не бачыць такіх пачварных з'яў, яны ўсё адно існуюць у нашым грамадстве, у нашым свеце. І каб з імі змагацца ці, прынамсі, мінімізоўваць шкоду, якую яны чыняць, варта ведаць пра іх як мага больш. На маю думку, усё, што зараз можна параіць, гэта памятаць пра тое, у які час мы існуем, каб не ізалявацца недзе там унутры сябе. Мабыць, гэта і дапамагае людзям неяк перажыць такія складаныя часы, але ўсё ж такі, калі ваш ментальны стан дазваляе не ізалявацца, то лепей памятаць пра тое, у якім свеце мы існуем. Гэта стварае такія маральныя арыентыры на лепшую будучыню. І варта заставацца людзьмі і рабіць тое, што дазваляе сумленне. Я вось пачаў весці свае соцсеткі па-беларуску. Відавочна, што гэта даволі складана ў Беларусі і для беларуса. Тыя, хто бачыў маё відэа, прысвечанае русіфікацыі Беларусі і сучасным захадам, якія у Беларусі робяць дзеля руснення, то і ведае, у якой ступені складана ў Беларусі размаўляць па-беларуску. Тым не менш, калі нават я, чалавек, які не мае нейкіх выбітных моўных здольнасцяў, неяк намагаецца размаўляць па-беларуску, то, на маю думку, гэта магчыма для кожнага. І я ведаю, што такі моўны ўчынак
натхняе не толькі беларусаў, але і украінцаў, што, на маю думку, зараз вельмі і вельмі важна. Я не ведаю, ці ёсць зараз нацыя, якая больш яскрава адчувае вось гэтую важнасць моўнага пытання за украінцаў. Бо сапраўды тое, з чым яны сутыкнуліся праз проста сваю прагну да самастойнага існавання, існавання не ў расійскім свеце, гэта неймаверныя ахвяры, і таму і каштоўнасць мовы украінцы ацэнцоўваюць неймаверна востра. З майго пункту гледжання перайсці на беларускую мову гэта найменшае, што я у такім выпадку магу зрабіць проста дзеля падтрымкі як беларускага грамадства, так і украінцаў у гэтай жудаснай вайне, якая датычыцца ў тым ліку і культуры. Бо адраджэнне сваёй мовы гэта супраціў расійскаму свету. Вядома, што гэта даволі складаны шлях, але, на маю думку, ён дазваляе паўнавартасна асэнсаваць каштоўнасць мовы і каштоўнасць моўнага ўчынку. Спадзяюся, што гэтае відэа дапаможа камусьці, магчыма, адчуць сябе больш камфортна, магчыма, дапаможа не згубіць сувязь з рэчавіснасцю, у якой мы існуем, і асэнсаваць, што ўжо мінуў год. Гэта даволі вялізны тэрмін, і будзем спадзявацца, што Украіна пераможа як мага хутчэй, што Расія панясе адказнасць і што ўсе мы зажывем у лепшым свеце як мага хутчэй. Да пабачэння.